Прибавляется все вместе, еще дня 3-4 пока она дойдет сюда, пока не выведут, если выходные, то еще 2 дня находится. Заўсёды, як заходжу в інтэрнэт, гляджу, якія тут навіны з палітвязнямі. Што новага з Беляцкім. Заўсёды мяне пыталіся, ці адчуваю я адзіноту по этому поводу. Вось найбольш шчымлівае адчуванне гэта мяне было зараз, калі я ўжо ў адпачынку. І сапраўды, калі мы сустрэліся з сынам на тыдзень, калі разам пабылі, і тады стала зразумела, наколькі это ўсяго не хапала. Ён просіў мяне здымкі з яго маладосці, студэнцкіх гадоў знайсці. Буду шукаць. Ён сам з рускамоўнай сям'і, гарадскі хлопец. Тым не менш, вывучаючы самастойна гісторыю, разумеючы все тое, што адбывалася за савецкім часам з беларускай мовай, з беларускай гісторыяй, і разумеючы, якія перспектывы чакаюць Беларусь, то ён адназначна яшчэ ў гэтым сваім юным узросце вызначыўся, што ён будзе ўсё рабіць неабходнае дзеля таго, каб Беларусь была незалежная, бо это савецкія яшчэ часы, і, адпаведна, дэмакратычная. Паступае і Гомельскі універсітэт на філалагічны факультэт. Ён знаёміцца з аднадумцамі з Менску, адзін з іх это Лясук Вечорка, і яны тады распачынаюць сваю падпольную дзейнасць. Выпускаюць такі падпольны часопіс «Бурачок», які распаўсюджваюць ужо набіраючы самі на друкарскай машынцы. І прычым вядомы такі факт, што нават знаходзячыся ў войску, ён тым не менш умудраўся таксама памнажаць гэтую літаратуру і наколькі магчыма зноў жа сюды на Беларусь адсылаць. Я Лесь Беляцкі. Жыву ў Менску 7 гадоў. А мне поебать. Я севару. Здесь районные соревнования проходили. Они, блядь, что сделали? Ну вот тут это вот для першых классов школка, а то вон столовая, гэта майстэрня. Ну это асноўны вот будынак, пабудаваны ў 1932 годзе. Не сумую па школе і да сённяшняга дня ўспрымаю гэта як няшчасце, што са мной здарылася. Ну вот 25 з паловай год я прапрацавала ў адной школе. Выкладала гісторыю, геаграфію, сусветную мастацкую культуру. Вось і... А цяпер стараюсь не хадзіць сюды. Тяжко мне это все. Ходжу другой дорогой на электричку. Люблю эту працу и лечу, что на своем месте я была. Ну, хвалиться там не буду, но не горш за іншых во всякім разе. И вучні мои, и историками стало некалькі человек. Проткнув дзяды. А
Але мы памятаем, што гэта і дзень памяці забітых. Бацькам я старалася толькі па мінімуму даваць інфармацыю. Разам з тым бацькі таксама адразу зразумелі, што это можа быць. І бацька, будучы партыйным работнікам, ён мне абсалютна канкрэтна гаварыў, чым это можа і ў што гэта выльецца. Ну, а разам з тым, як кажуць, сэрцу не прыкажаш, мой чалавек. Мы з ім гаворым на адной мове, мы разумеем, і з цягам жыцця мы нават у нас, скажем так, уже не было часу, калі пагаварыць. Мы вот спытаецеся, скажем, мы мала размаўлялі, чаму нам уже дастаткова было перакінуцца пару слоў, каб зразумець сэнс той ці іншай праблемы, той ці іншай справы і убачыць там у вачах падтрымку. Всё. Это было абсалютна дастаткова. Разваліўся калгас, это вот то, што засталося. І зараз нічога тут няма. Бачыце, недавно вот яшчэ вокны былі, гляжу, уже іду, вокнаў няма. Ну, это аддзяленне, цэнтр Суцені быў, называўся Саўгас залог пяцігодкі. Потым калгас быў, а потым аграфірма Верасень. Ось, цяпер нічога тут няма, нават стоража. На развалінах Рымскай імперіі такое адчуванне. Узняліся наш сельсавет ліквідаваць, далучаць яго да Блужскага. Вось. А і так у нас ні ліхтары не гараць. Дарога страшэнная. Вот зараз дарога у нас вельмі добрая, а тады была дрэнная дарога. І вось мы пакрытыкавалі ўлады і супраць гэтага аб'яднання. І пасля гэтай скаргі у райсавет мы яе напісалі і ў абласны савет. Вось. І пачаліся прэсінг гэты, такі сістэмны. Мы праводзім талькаўскі фэст. Вось на сайце там былі фатаграфіі з чырвона-белым сцягам. Ну, чалавек там выступае, і сцяг быў на сцэне. І вось дырэктар мяне выклікала, аказваецца, яе ў райвыканкам выклікалі. І сказалі, што вот за гэтага сцяга не працягнуць са мной кантракт. Тады як плошча адбылася, і обыск правялі міліцыя і КГБ. Тады ўжо дырэктар вельмі была напалохана і не працягнула са мной кантракт. А где депутаты? Что с ними произошло? Их забрали в милицию, в КГБ, их арестовали. Что происходит? Нет, они здесь находятся. Они внутри, их не вывезли? Нет. А где они? Внутри. Пропустите нас в зал. Я не имею этого права сделать. Не могу. Ну так почему? Пригласите депутата. Извините, время позднее, всем пора уже спать. Першае выпрабаванне это было якраз 90-е гады, калі мне самой давялося упершыню сутыкнуцца з міліцыяй. Ну, это были уже, власне, мои университеты, потому что Олесь был колись арыштаваны, а потом он мусил ховаться, и его приходили шукать уже на квартиру. Ну, не маючи, як я сказала, досвіду во всем гэтым, я, конечно, пустила там человек 6 в свою квартиру. Вот, складали протокол, допытывали меня и гэтак далей. Зараз у меня вот настольная книжка лежит, арест, что делать. И тут уже, да, сходячи уже з теорії і певної практики, да, кришку вже починаєш розуміти. І вже на наступний раз, це, знову ж, нульові годи, коли до мене з'явилася міліція, я зрозуміла, що пускати у квартиру нельзя. Новое споткание отменено. Закупила кураги, закупила всего, и, наверное, все это нормально. Вот зараз воды крышку больше наберу.
Знову ж, можу тільки розказати, як інші говорять, що є ж достатково, всі ну, там як голодні ходять, ну, а ліс не драматизує ситуацію, він говорить, ну, кашками кормить, ну, в принципі, їжа дієтична, корисна. Так що, ну, таким же. Вот. Спіс записывается, что и як треба, что необходимо, причем в килограммах, в граммах и так далее. Я навіть собі уже купила ваги специальные, да, и отповедно уже все вымираешь, все взваживаешь, как бы это все фиксовалось, как не было перебору, потому что першопочатково Оголь для меня стрессовые ситуации были перевахать и недобор, и необходимо было бегать, там докупать, выкладать. Я так лечу, что мне тут залезть в этом плане пошенствовало, потому что он так больше докладно, конкретно все это прописывает. Вот. Ну и особливо не скаржиться. Одиное, что он уже при зустрічі, коли ми були, написав, «Відаєш, як звичайно в'язні реагують на передачу?» Я кажу, як? «Ой, Боже, ну что она мне передала?» Я кажу, «Ты хоть так не говоришь?» Кажет, «Ну не, больше-меньше у нас все нормально». Так что вот такие вот передачи такого плана. Просто директор поставлений такі умови, що він мусить реагувати на те, що відбувається. Героїзму чекати немагчыма від людей. Це ж теж сім'ї ва всіх. Сапраўды страцілі работу 20 настаўнікаў, калі б мяне не звольнілі. Ну, скажем, школа б сказала «не», тады Данілевіч бы зачыніла просто школу і все. Каму было б лепш. Так мне толькі дрэнна, так бы ўсім было у іншым выпадку. Ведь по своей стране пройдем, как захочем. Если кто-то будет нарушать, мы сами вам их сдадим. Только вы уж оформите. Очередной акт беззакония, который в Беларуси творится уже в течение 5 лет. Акт вандализма, понимаешь? И акт маразма, который продолжается до сих пор. Здесь вот, на той руке, здесь опухшие запястья. На теле какие-то тоже типа пролежни таких. Рост волос короткий. Рост 185-188. Вот перыяд, калі пачалі знікаць тоже Ганчар, Захаренко і іншыя, Завадскі. Зразумела, што это страшно для сям'і, это страшно для, в принципе, для грамадства, і зразумела тых, хто задзейнічаны у апозіцыйным руху, это страшно, таму што кожны прымервае это да сябе. І зразумела, што вось гэта атмасфера страху, я думаю, яна закранула ўсіх, не прайшла міма нікога. І гэта асэнсоўвалі ўсе. Все
Всім привітання. Адвокат там. Для Алеся гэта справа вартая жыцця, якой ён займаўся. Я думала, калі вот першае адбылося сутыкненне, што я этого не перажыву ніколі, што гэта немагчыма. Але чалавек такая істота, якая врэшце-рэшт адаптуецца да самых такіх экстрэмальных сітуацый. Ну так, выжила я, конечно. Дякуючи вясне, в принципе, выжила. З вясни почалася ўся эта солідарність. Яны нам дапамагалі з дачкой. Моя дачка трапіла ў такую гісторыю, што ў 2007 годзе яна па студэнцкая такая поездка ездила ў Польшу. З дэканата яе не пусцілі, і яна... Я попросила у нашего доктора доведку медицинскую. А яны, это все отсочено было, и, короче, сказали ей, КГБист пришел на факультет, сказал, ты супрацовничаешь с нами, будешь все рассказывать, так поездить, мы тебе будем помогать, вот все тебе в университете будет добро, або суд, значит, за поддельный документ. Вот. Ну і адмовілася, тады судзілі нас усіх тут. Мяне за... Як это... Ой. За подстрекательство, доктора за поддельный документ, а дачку за выкарыстанне этого документа. Вось. І тады весна нам помогла выплачыць гэтыя ўсе штрафы. Мы атрымалі штрафы вялікія. Вось. А тады уже, як мяне гнали з працы. Данилевич Таиса Ивановна, начальник областного управления адукации, выкликала 6 наставников, недзе ў пачатку 2010 года, и потребовала выйсці з оппозиционных партий. Вось, дык тады весна дапамагла мне скласці заяву в прокуратуру. Вось. Потым, калі мяне ўжо выгналі з працы, я па судах звярталася ва ўсякія суды, то весна мне адвоката знайшла, і все платили. Это такая сума, яна просто астранамічная ў параўнанні з маёй настаўніцкай зарплаты, я б ніколі гэтага не змагла зрабіць. Вось. Зараз помою. Белый налив. Это самые любимые, самые смачные яблоки, какие могут быть. Потому что пах белого налива – это вот пах с детства. У нас сад свой был, и там белый налив был. Вот зараз это яблоки. Приходится в эпизоды життя змораны страшэнна, разам з тым кладзецца на ложак Адам малы, і ён, тым не менш, спрабуе распавесці яму нейкую сказку. Казка абсолютно адвольнага характара, не з ніякай кніжкі, сюжэт мог быць пачынацца там вядомы. Адась слухае яго як заварожаны, а потым, паколькі Алесь стомлены, ён пачынае ўжо паступова засынаць. І ўжо яго ідзе такая плынь свядомасці з розным сюжэтам абсалютна блытаным, не звязаным. Тым не менш, гляжу, дзіця абсалютна пры бацьку проста прывязанае. Ну, а потом уже надыходзіць момант, калі ўжо ён засынае. І тут уже, конечно, для малога трагедыя. Штурхуе тата, раскажы, калі ласка, далей і все астатняе. Ну, вот таких момантаў бачна, што хапала для таго, каб Алесь быў для Адама абсалютным аўтарытэтам.
Да, вот мне уже просто умовний рефлекс випрацювався, це я спускаюся, виходжу з квартири, це заходжу в квартиру, це обов'язково вже заходжу, споживаю пошту. Сьогодні, на жаль, нічого. Зараз уже, коли знаходиться в Гавровській колонії, коли там постійно день мусить бути на праці, то його часу вельми мало. І листи доволі рідкі, ну, може бути раз на тиждень. Я в основном живу с того, что продаю молоко, корова у меня летом, вот, яблоки. Ну, яблоки продаємо, але в гэтым годзе не вельмі то яны ідуць, тому што добрый ураджай, відаць, усюды яблыкаў шмат. Это вот осенние, называется «Слава пераможцам». Яны яшчэ не спелыя. Не скажу, что я маю какую-нибудь надею на то, что, поговорившись с начальством колонии, удастся переначить ситуацию. Але всякое бывало. Скажем так, не то, что попросить, а поспробовать разобраться. Может быть, там залишне жорстко подошли, может быть, неоправданно ті інші міри прийняти. Ну, во всякім разі, нехай би потлумачили, чому от з таким пристрастием відносяться до Олеся. Скандал вакол Алеся Бяляцкага набыў новае гучанне. Уцягнутай аказалася яшчэ адна суседка Беларусі – Польшча. Зразумела, што в наших умовах шмат даводзілася і дзейнічаць і яму, і ягонай арганізацыі у накірунку дапамогі тым людзям, якія пацярпелі за свае погляды. І вось гэтая дзейнасць відавочна не давала спакою і ўладам. Адпаведна, шукаліся зачэпкі, шукаліся магчымасці дзеля таго, каб перапыніць і дзейнасць арганізацыі, адпаведна, дзейнасць Алеся. Лёс прадастаўляе шыкоўную магчымасць. Так бы мовіць, вот это фінансавыя дакументы, якія былі атрыманыя з Літвы і Польшы. І ўжо на падставе, так бы мовіць, дакументаў, якія яны самі не маглі расчытаць, яны не расчытаныя, здаецца, да сённяшняга дня, яны і зрабілі, сфабрыкавалі ўсю гэтую справу. Вось тое, што тады перажывалось, да, мы ведалі, што і плануецца арышт, асабліва пасля папярэджанняў, якія атрымаў Алесь, і это ўжо было сігналам, што супраць яго рыхтуецца. Рыхтуецца пэўная справа. І мы ўжо, да, былі ў чаканні, і гэтыя чаканні ўжо сталі больш такімі, як это, відавочнымі пасля студзеньскіх падзей. Алеся ў жніўні арыштавалі, это было ці то май, ці то чэрвень. Ну, за некалькі месяцаў, я ведаю, мы ўжо пра гэта ведалі. Вот. Ну і што? Ну, як можна было паставіцца да этой сітуацыі? Мы проста актыўна сталі выкарыстоўваць сваю маёмасць. Адпаведна, у нас госці не пераводзіліся на лецішча. Мы уже адбывалі там все, што магчыма, з усімі гасцямі там перабылі.
Вот, гостей у вядомасць, зразумела, не ставілі, ну, але такі развітальны момант, тому што это было лето, это была магчымасць, ну, яшчэ хоць які-то тэрмін пабыць разам. То есть я знала, что мне ёсць куды звярнуцца. І пасля звальнення пачалася такая вот хваля салідарнасці, але распачата яна была менавіта вясною. Беляцкі асабіста са мной размаўляў. Вот і мне так спадабалася, ён як чалавек, ён такі сціплы, вот мне паказаўся такі, і ў той жа час такі таварыскі, просты чалавек. Вось. Ну вот эта вот брамка, это уже увидя куда-то там в сховище ихнее. Мы с администрации. Начальник. Хорошо, хорошо. Проходи. Зараз адбылася у меня сустрэча з начальником колонии, это Аконин Александр Анатольевич. Ну, в выніку з этой размовы ніякага, адзінае, што хіба што знаёмства і разуменне таго, што змяніць сітуацыю проста немагчыма. Дзіўнае спагнанне за зашторванне свайго месца. Я могу уявіць, калі там ты адкрыты ўсяму, не мае сваёй такой уласнай прасторы, то, зразумела, хацелася б адгарадзіцца нават за гэта, і таксама ён атрымаў спагнанне. Так што, оказывается, столькі момантаў, звязаных з тым, куды ступіць крок на калоніі, па сутнасці, караецца, все караецца любымі спагнаннямі, і чалавеку, які не жыў, зразумела, які заўсёды змагаўся за свабоду і апынуцца ў этой сітуацыі, і змірыцца з ёй даволі цяжка, і зарыентавацца ў ёй таксама вельмі цяжка. Это вот как раз то, что говорится про падтрымку. Это вот как раз материализуется в таких рэчах. Менский район, Менск. Это нават не ведаю адкуль. Что это за город? За межи, я так разумею, мне кажется. Это, мабуть, с Англии. Так, с Англии. Ну вот, отусюль листы. Что мне так шчымліва і балюча, што я ўспрыняла, і ўжо не столькі праз сваё бачанне сітуацыі, колькі праз яго.
Тому што бачыла, што ён спрабаваў на ўсё это паглядзець маімі вачыма. Это калі вот третьего, да, я была третьего на суде, калі ўжо это судовое паседжанне закончылася, і калі яму сказалі рукі назад, каб наручнікі адзець. І ён азірнуўся, каб паглядзець, ці сышла я, ці назіраю за гэта. І вот я зразумела, што дарма я засталася, тому што яму бачна было, што яму не хацелася, каб я это бачыла. Вот. В будущем, я думаю, что никто не сможет сказать, что в этой складанной для Беларуси часы никто у Беларуси ничего не робил. Я думаю, что мы шмат чым ратуем гонор Беларуси на сегодняшний день и надалей будем робить это в любых умовах, где бы мы находились на вулиці интернет. Заўсёды, як заходжу ў інтэрнэт, гляджу, якія тут навіны з палітвязнямі. Што новага з Беляцкім, Дашкевічам, Статкевічам. І у мяне такое адчуванне, што яны сядзяць за мяне. Я вот Наталья Пінчук гаварыла, што заўсёды так думаю, што яны пакутуюць за такіх, як я.